Казки на слушно. Прыгоды на цукерачнай планеце. Казка. Аўтар Алена Масла. Аднойчы я сабраўся ў космас. Сеў ля вакна, паставіў побач талерку. А раптам яна лятаючая. І стаў глядзець на зорнае неба. Талерка сапраўды паляцела. Рынулася да зор так імкліва, што я ледзь паспеў на яе ўскочыць. Імгненне, і мой касмічны апарат апусціўся на невядомую планету. Тут жа мяне абкружылі іншапланецяне. «Вітаем цябе, незнаёмец! Адкуль ты?» «Зямлі». «Там існуе жыццё?» – здзівіліся яны. «Значыць, прафесар Мармелад казаў праўду? Мы не адзіныя ў сусвеце. А яго асудзілі і збіраюцца пакараць. Хутчэй бяжым да замка». Пакуль мы беглі, іншапланецяне расказалі, што трапіў я на цукерачную планету. Яна была з зефіру, рэкі і азёры поўныя салодкім сіропам. Дажджы тут ішлі ліманадныя, дрэвы былі з пасцілы, а жыхары планеты карамельныя, ледзянцовыя і мармеладныя. Усе жылі дружна, пакуль уладу не захапіў рот чорнага шакаладу. Гэтыя лічылі сябе найлепшымі. Правіцель планеты, батончык горкі першы, даў загад расправіцца з усімі нешакаладнымі жыхарамі. Прафесара Мармелада паставілі знішчыць першым. Мала таго, што ў ім ні граму шакаладу не было, дык ён яшчэ і разумнічаў. Сумны прафесар стаяў ля вогнішча перад замкам. Яго вось-вось кінуць у агонь. Іменем закона караецца прафесар Мармелад за тое, што падманваў пра жыццё на іншых планетах. Абвяшчала прыгавор суддзя малочная шакаладка. Але я не даў ёй скончыць. «Вы памыляецеся!» – крыкнуў я гучна. «Я прыляцеў з зямлі, значыць, прафесар Мармелад кажа праўду». Як перапалохаліся ўсе шакаладкі, з некаторых ажно арэшкі пасыпаліся. Раз, склаліся яны ў штабялі. Са злосных заваёўнікаў імгненна ператварыліся ў звычайныя ласункі. Жыхары планеты радаваліся нечаканай перамозе. Дзякавалі мне за вызваленне і прапаноўвалі стаць іх правіцелем. Але ж дома мяне чакала мама з татам, баба з дзедам, сястрычка і кот. Я не мог застацца. Тады мне нагрузілі поўную талерку цукерак і выправілі дадому. Каб салодкае не выклікала алергіі, прафесар Мармеладаў навучыў мяне чароўнаму закляццю. «Алергія чу-чу-чу, цябе ведаць не хачу». Яшчэ прафесар паабяцаў асабіста наведацца на зямлю, як толькі ў нас складуцца спрыяльныя ўмовы. Пойдуць ліманадныя дажджы, альбо зямля пакрыецца зефірам. Казкі на слушно.